Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Сёння мы пагаворым пра будучую трылогію ў сусвеце Ведзьмара. Калі працяг вядомай RPG Titan Quest 2 выйдзе ў ранні доступ і дзе можна паглядзець свежы агляд на Stalker 2. Перад пачаткам праверьце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і канешне, абавязкова даглядзіце відэа да канца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Пагнали! Наступная частка Ведзьмара ад CD Projekt Red увайшла ў стадыю паўнавартаснай распрацоўкі. Пра гэта паведамілі ў кампаніі падчас сваёй апошняй фінансавай справаздачы. Цытата галавы студыі. Наперадзе ў нас шмат работы, але дзякуючы нашым таленавітым і працавітым супрацоўнікам я веру, што мы можам зрабіць новую сагу ў сусвеце Ведзьмара выдатнай. Не спыняемся. Канец цытаты. Раней праект з кодавай назвай Polaris знаходзіўся на стадыі папярэдняга прадакшана. На гэтай фазе распрацоўшчыкі падрыхтоўваюць усе неабходныя матэрыялы і рэсурсы для далейшай працы. Стадыя ў тым ліку ўключае стварэнне канцэпцыі, прататыпіраванне, падбор каманды, стварэнне дакументацыі, праектаванне і тэхнічнае планаванне. Над наступным Ведзьмаром працуе мінімум 400 чалавек, большая частка штата студыі. У гульні пакуль няма нават арыентыровачных тэрмінаў рэліза. Давайте я распавяду, што же мы ведаем пра будучую гульню па сусвеце Сапкоўскага. Праект Polaris, нагадаю, гэта зусім не фінальная назва, стане першай часткай наступнай трылогіі Ведзьмара. У CD Projekt плануюць выпусціць другую і трэцюю часткі на працягу 6 гадоў пасля рэліза першай. Калі, паўтаруся, невядома. На стварэнне Polaris сыдзе больш за 3 гады, паколькі для яе ў кампаніі з нуля ствараюць аснову і пакет інструментаў на рухавіку Unreal Engine 5. Замест іх мінулага Red Engine, на якім працуе і другі і трэці Ведзьмар. Палякі і Epic, распрацоўшчыкі рухавіка, абвясцілі аб шматгадовым стратэгічным партнёрстве. У асноўным для таго, каб эпікчане дапамаглі адаптаваць Unreal Engine для адкрытага свету. І першую выснову, якую мы робім, у новым Ведзьмару зноў трапім у вялікі гульнявы рэгіён. Другі момант, які напружыў геймераў, а ці няма рызыкі, што такая дамова з Epic прывядзе да эксклюзіўнасці наступнага Ведзьмара для іх інтэрнэт-крамы Epic Game Store. Але такі варыянт не выглядае імаверным. Палякі, пэўна, фінансава знаходзяцца не ў тым стане, каб ісці на умовы абмежавання свайго распаўсюджвання. Калі яны захочуць эксклюзіўнасці, для гэтага заўсёды ёсць GOG.com, што з'яўляецца часткай іх кампаніі. Дык а што па гісторыі і сюжэце гульні? Насамрэч інфармацыі зусім мала. Відавочная падказка, якую CD Projekt прапанавала аб сваёй новай сазе пра Ведзьмара, гэта ілюстрацыя медальёна ў снезе. Першапачаткова інтэрпрэтавана некаторымі як адсылка да школы ката. Медальён жа больш, на мой погляд, нагадвае рысь, якая зразумела сямейства каціных і вялікіх аматараў сярэдняга і паўночнага заснежанага клімату. Але серыя кніг і гульні The Witcher не ўтрымліваюць ані згадкі пра рысяў. Сам Геральт, вядома, са школай ваўка. У кнігах дадаткова згадваецца школа Грыфона і таго жа ката, як трафеі медальёны на шыі найміта Леа Бонарта. Школа ката яшчэ раз згадваецца ў апошняй кнізе «Сезон навальніц». Ужо ў гульні з'яўляюцца і іншыя, так у «Забойцы каралёў» першы раз чуем пра школу змяі, з якой быў галоўны антаганіст Лета з Гулеты. А ў дзікім паляванні адразу дзве – мядзведзі са скелегі і мантыкоры з рыканіі. Але шмат здагадак, што размова ідзе пра Цыры, якая зняла той самы каціны медальён з памерлага Бонарта і насіла сама. Праўда, у гульні ён выглядаў інакш, але нішто не перашкаджае палякам крыху перамаляваць яго для наступнай часткі. Пакуль невядома, хто будзе галоўным героем сагі, адзінае, што знаем дакладна, не Геральт. Гэта абвяшчалася і не раз. Але нядаўна яго акцёр агучкі сказаў, белавалосы ўсё ж з'явіцца ў новым Ведзьмару. Імаверна, як настаўнік для Цыры, бо яна разам з медальёнам ката Рысі і сваёй вядомасці ў межах франшызы з'яўляецца пакуль самым імаверным варыянтам на ролю пратаганіста. CD Projekt сцвярджае, што гэта ўсё будзе не проста трэці Ведзьмар на новым рухавіку. У сакавіку 24, калі новая гульня яшчэ знаходзілася на стадіі папярэдняй вытворчасці, генеральны дырэктар Проджектаў сказаў, цытата: «Я мяркую, што вам не варта чакаць Ведзьмар 3 у новым адзенні. Вядома ж, мы абапіраемся на тое, што было раней, на тое, чаму мы навучыліся, але будзем дадаваць новыя элементы геймплея і новыя механікі, якіх вы не бачылі ў нашых папярэдніх гульнях.
Канец цытаты. Шмат часу займае пабудова новай сагі, час на навучанне працы з зусім іншым рухавіком, ды і колькі будуць шліфаваць і лавіць багі, каб не паўтарыць памылак, зробленых з той жа Cyberpunk 2077. Трэба дадаткова адзначыць, што кампаніі-партнёры палякаў працуюць і над спін-оффам Ведзьмара, і над рэмейкам першай часткі, так што прыгод у любімым сусвеце нам з вамі хопіць, і гэта не можа не радаваць. Да інфармацыі па Ведзьмару ў справаздачы было яшчэ нешта цікавае. Напрыклад, другі вядомы сеттынг палякаў, вышэй згаданы Cyberpunk 2077, прадаўся агульнай колькасцю ў 30 мільёнаў копій. І гэта без Phantom Liberty, якая сама па сабе пераадолела лічбу ў 8 мільёнаў. Быў прадстаўлены Light of Motorum, новы выжывач у адкрытым свеце, які выйдзе як мінімум на ПК, і якога нам так не ставала, бо ўсе астатнія мы ўжо прайшлі, вядома. Дзеянне гульні адбываецца ў свеце, населеным механічнымі жывёламі. Гульцам прапануюць збіраць рэсурсы для выжывання, займацца будаўніцтвам, эпічнымі баямі з босамі. Таксама прысутнічае магчымасць выкарыстоўваць жывёл на сваім баку. Калі вам падалося, што Light of Motorum падобна на Horizon, дык вам не падалося. Але ж рэакцыі ад Guerrilla пакуль не было. Ды што яны скажуць, бо паляваць на механічных істот ніякі патэнт ці аўтарскае права не забараняе. У Light of Motorum пакуль няма даты выхаду, судзячы па ўсім яна будзе умоўна бясплатнай. У Беларусі даступна. Аўтары Titan Quest 2 ў сваім звароце ў Steam адзначылі, што кааператыўнага рэжыму для чацвярых пакуль што не варта чакаць. У бліжэйшы час каманда пакажа аўдыторыі дарожную карту развіцця гульні ў раннім доступе. Самае познее ён павінен стартаваць у лютым 25 года. Распрацоўшчыкі заявілі, што ў экшн-РПГ не будзе лутбоксаў і элементаў pay to win. У студыі падкрэслілі, што недалюбліваюць такія механікі. Тым не менш, у будучыні Grimlore Games усё ж можа выпусціць платныя DLC з касметычнымі прадметамі. Нагадаем, што перад намі працяг неблагой РПГ 2006 года паводле грэчаскіх міфаў. Гульцы змогуць гнутка кастамізаваць сваіх персанажаў. У кожнай умеласці ёсць 5 слотаў для мадыфікатараў. Так, напрыклад, здольнасць на скок можна палепшыць, дадаўшы ёй выбухную хвалю, дадатковае выкарыстанне ці іншыя эфекты. У аснове Titan Quest 2 ляжыць сістэма класаў, якія можна камбінаваць паміж сабой. Гульцы змогуць выбраць два майстэрствы. У залежнасці ад іх зменіцца набор здольнасцяў і магчымасцяў героя. Ворагі ў Titan Quest 2 размеркаваны па фракцыях, кожная з якіх адрозніваецца уменнямі, тактыкай і лутам. У гульні ёсць прасунутая сістэма стварэння прадметаў, рэсурсы для крафту, у тым ліку запатрабуецца здабываць з ворагаў вызначаных фракцый і босаў. Нагадаю, ранні доступ чакаем цягам бліжэйшых месяцаў, а вось паўнавартасны рэліз Titan Quest 2 не мае пэўнай даты. Гульня выйдзе на ПК і кансолях, у Беларусі даступна. На жаль, няма цікавага, што я распавесці за апошнія дні і пра рэлізы бліжэйшых дзён, але ж запрашаю ўсіх на YouTube-канал Рудзі, каб паглядзець свежы агляд на Stalker 2. Па 30 гадзінах шчыльнага знаёмства з гульнёй, яе прыколамі, тэхнічным станам, атмасферай і напаўненнем я гатоў падзяліцца з вамі першым уражаннем. Запрашаю на прагляд. На гэтым усё. Спадзяюсь, вам было цікава і вы падзеліцеся з намі сваімі шляхетнымі лайкамі, падабайкамі і каментарыямі. Таксама заходзьце ў тэлеграм-канал Відзік і на альфа-версію ўласнага сайта Відзік.орг, над якім ідзе праца. Ад усяго сэрца дзякую усім спонсорам з Патрэона YouTube-канала Рудзі, які зрабіў для вас гэтыя навіны. Ваша падтрымка неацэнная. Тым самым дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і уласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і записывайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!